Припинок. Паўднёвы гарадок. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Мікрараён паўднёвы. Припинок. Мікрараён паўднёвы. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Машынабудаўнічы завод. Припинок. Машынабудаўнічы завод. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Завод Цветатрон. Припинок. Завод Цветатрон. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Цэнтральная. Припинок. Цэнтральная. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Луцкая. Припинок. Луцкая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Рынак. Лагуна. Припинок. Рынак. Лагуна. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Кавалёва. Припинок. Кавалёва. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Пугачова. Припинок. Пугачова. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Зарэчны. Припинок. Зарэчны. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Гузнянская. Припинок. Гузнянская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Крушынская. Припинок. Крушынская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Партызанскі праспект. Припинок. Партызанскі праспект. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Гандлёвы цэнтр «Усход». Паважаныя пасажыры, будзьце узаемна ветлівымі. Пры выхадзе з аўтобуса дапамажыце інвалідам, пажылым людзям, жанчынам і дзецям. Припинок. Гандлёвы цэнтр «Усход». Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Пажарнае дэпо. Припинок. Пажарнае дэпо. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Аўташкола. Припинок. Аўташкола. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Рамбытэхніка. Припинок. Рамбытэхніка. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Панчошны камбінат. Припинок. Панчошны камбінат. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Дываны Брэста. Нагадваем, пасля аб'явы пра тое, што дзверы зачыняюцца, пасажыру забаронена уваходзіць у аўтобус і выходзіць з яго. Припинок. Дываны Брэста.
Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Киевская. Уважаемые пассажиры, безбилетный проезд и передача талонов обращается для автобусного парка с существенными убытками, а значит, не дает ему возможность обеспечить нормальную работу общественного транспорта. Прежде чем передавать или принимать из чужих рук использованный талон, задумайтесь, на обмане далеко не уедешь. Припинок. Киевская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Бярозаўка. Припинок. Бярозаўка. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Радужная. Припинок. Радужная. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Новосельская. Припинок. Новосельская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Чырвонагвардзейская. Припинок. Чырвонагвардзейская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Брест Абл Аутотранс. Припинок. Брест Абл Аутотранс. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Прамтэхніка. Припинок. Прамтэхніка. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Будаўнічая. Припинок. Будаўнічая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Інтэртранс. Припинок. Інтэртранс. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Вуліца Працоўная. Припинок. Вуліца Працоўная. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Слаўнафта. Припинок. Слаўнафта. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Лейтенанта Рапсава. Припинок. Лейтенанта Рапсава. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Центр бяспекі МНС. Припинок. Центр бяспекі МНС. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Транспартная. Припинок. Транспартная. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Аэрадромная. Припинок. Аэрадромная. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Брэсцкіх дывізій. Припинок. Брэсцкіх дывізій. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Маставая. Припинок. Маставая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Міцкевіча. Припинок. Міцкевіча.
Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак савецкая. Припинок. Савецкая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак завод газаапарат. Канцавы прыпынак. Падрыхтуйце прыезныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Припинок. Завод газаапарат. Канцавы прыпынак.